Яснавяльможнае панства, ад схода нашчадку шляхты і дваранства, каб не згінула памяць пра нашага славутага суайчынніка, гэтыя кветкі, гэта мы з ушанаваннем нашага славутага суайчынніка. І вось няхай кожны год здесь будзе цветник, будзе кветкі, будуць людзі і будзе добры настрой. Дзякую, дзякую вам. Памятник на нашей территории, не на американской. На американской пусть стоит, это их, а чтоб на нашей было в городе, каб можно было прийти и в городе, и поклониться, и каб помнила моладзь, кто это такие. Что мы помним, и помним, что он соединил и белорусов, литвинов, поляков, французов, американцев, усіх аб'яднае наш Касцюшка. Дзякую. Дзякую вам. Героя великого белорусского народа! Костюшка! Наша пятикратный виват! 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 Так как у нас выступает уже. І самае, і там паўстанцы, яны атрымалі ту перамогу ў гэтай бітве, але ж вымушаны былі адступіць, таму што там націск ворага быў вельмі вялікі. Але ж яны павінны былі адступіць, саме адступіць, але ж яны нанеслі вялікія страты тады, вось менавіта войску Суворова. Але ж яны ўжо там далей ж гэта гісторыя, гэта не толькі вось, напрыклад, тое, што ўвогуле мы кажам, да, пра паўстанне. То есть гісторыя нейкія, это нейкія факты і сувязь паміж імі. І плюс яшчэ вось менавіта вось гэтыя героі, якія удзельнічалі у тых баях. І там была праблема ў тым, што калі яны ўжо адступілі да Цярэспаля, да, і вось сам Сераковскі не паспеў падрыхтавацца нармальна да абароны, а Суворов паспеў, сам, вось гэта, то ён пралічыў все свае памылкі, што зрабіў падчас Куршскай бітвы, і вось нанес паразу ўжо 19 верасня, 17 верасня Куршская бітва, а 19 верасня Цярэспальская бітва. Бітва. Сдал. Все, так драпанул, что прям. А тут, видишь, отмазка нашлась. Трактористов фотовских. Водителей для вывоза надо было.